Так, давайте адразу пачнем з таго, што сапраўды мяне турбуе, я ўпэўнены не толькі мяне. Напрыканцы мінулага тыдня ва ўзросце 37 гадоў памёр Мікіта Мелказёраў. І ведаеце, пасля гэтага я адчуў, што рабіць нешта зараз, гэта проста не мае ніякага сэнсу. Які ў дупу НАК, футбол беларускі, каму, якія, бляха, навіны спорту, для чаго ўвогуле гэта ўсё? І тыдзень я проста варыўся ў гэтых думках, проста не мог зразумець, што рабіць. Прыгадам адну гісторыю, звязаную з Мікітам. Ён вельмі любіў жартаваць, што мяне там з пахмелья абудзі, там уначы просто навядзі на мяне камеру, і я просто ў нейкі момант пачну казаць нейкі тэкст. Маўляў, я вось такі нехеровы тэлевізіёншчык. Канешне, гэта не так, але я зразумеў, што лепшае, што я магу зрабіць тут і зараз, гэта рабіць беларускі YouTube. Зразумела, не весь, але той кавалак, які магу. Рабіць беларускае для беларусаў. Беларусець разам з іншымі. І калі ёсць глядач, працаваць дзеля яго, нават у такія сумныя часы, а можа быць і асабліва ў такія часы.